31 кастрычніка 1424 году чацвёртая жонка польскага караля Уладзіслава II Ягайлы, Соф'я Гальшанская, нарадзіла хлопчыка. Гэта быў першы сын польскага караля. Пры хрышчэнні хлопчыку далі імя Уладзіслаў III. Пазней у гісторыю ён увойдзе як Уладзіслаў III Варненчык. Уладзіслаў III быў першым спадкаемцам польскага прастола мужчынскага полу за 114 гадоў. Пасля атрымання кароны ён павінен быў стаць каралём Польшчы, Харватыі, Вугоршчыны і вярхоўным князем літоўскім. Калі Уладзіславу Варненчыку споўнілася 10, ён страціў бацьку. Падчас чарговай паездкі па польскіх землях Ягайла застудзіўся і памёр па ўзросце 72 гадоў. Каранацыя Уладзіслава адбылася 23 ліпеня 1434 году. Аднак ён не ажыццяўляў уладу самастойна, яго замяніў Савет польскай кароны. Сейм Вугоршчыны прапанаваў яму сваю карону. Але частка вугорскай шляхты запярэчыла гэтай прапанове, і ў краіне вспыхнула грамадзянская вайна. Яна скончылася ў снежні 1442 года перамір'ем. Карону Вугоршчыны атрымаў Уладзіслаў. Паводле крыніц 19 стагоддзя, заснаваных на сярэднявечных хроніках, Уладзіслаў меў смуглы колер скуры, цёмныя валасы і цёмныя вачыма, валодаў пранізлівым позіркам. Акрамя гэтага, ён быў вельмі высокім і меў па 6 пальцы на нагах. Уладзіслаў не аддаваўся пераяданню ці празмернаму пітву і быў чалавекам надзвычайнага цярпення і набожнасці. Акрамя таго, кароль быў вядомы сваім моцным характарам і міласэрнасцю да сваіх ворагаў, калі гэта патрабавалася. У 1443 годзе пад падгаворванні папы Яўгена IV Уладзіслав распачаў крыжовы паход супраць турак. Ён завяршыўся ў чэрвені наступнага году поўнай перамогай хрысціянскага свету. Уладзіслаў Варненчык пасля паходу вярнуўся ў свае ўладанні як герой. Аднак 10гадовы мір паміж асманамі і еўрапейцамі прасягнуўся нядоўга. Уладзіслаў, перакананы папскім пасланцам кардыналам Юліем Чазарыні, настойваў на ўсеагульнай канфрантацыі. Нягледзячы на незадаволенасць яго польскіх подданых, якія клікалі яго вярнуцца ў краіну, восенню гэтага ж года Уладзіслаў адправіўся ў новую экспедыцыю. Была сфарміравана польска-вугорская ваенная кааліцыя, у якой бралі ўдзел чэшскія, балгарскія, папскія, харвацкія і іншыя войскі. Агульная колькасць войскаў налічвала 20 000 чалавек. У сваю чаргу асманскія войскі складалі 60-тысячную армію. Ужо падчас выступу войскаў Уладзіслаў даведаўся аб колькаснай перавазе суперніка і загадаў павярнуць назад. Аднак яго войска было блакіравана асманамі. 10 лістапада адбылася бітва пад Варнай, у якой войскі Уладзіслава пацярпелі паражэнне. Сам ён загінуў падчас нападу асманаў на яго прыдворных рыцараў. У баі таксама загінула шмат выбітных дарадцаў караля. Аднак ніякіх сведкаў яго гібелі не было. Цела і каралеўскія даспехі Уладзіслава так і не былі знойдзены, што прывяло да падазрэнняў, што манарх мог выжыць. Па некаторых звестках султан Мурад II доўгія годы захоўваў галаву польскага караля як ваенны трафей у чыгуне з мёдам.
Для таго, каб пераканацца ў тым, што галава належыць польскаму каралю, да асманскага двара прыбыла дэлегацыя, якой султан паказаў трафей. Аднак у галавы былі светлыя кучары, а кароль быў цемнавалосым. Пошукі караля працягнуліся. Адсутнасць цела выкарыстоўвалася малодшым братам Уладзіславам, вялікім князем літоўскім Казімірам, як падстава для таго, каб зацягнуць перамовы аб уласным узыходжанні на польскі пасад. У Партугаліі на працягу стагоддзяў існуе легенда пра таямнічага рыцара. Згодна з ёй, гэтым рыцарам з'яўляецца Уладзіслаў III Варненчык, які выжыў у бітве і затым таемна адправіўся ў святую зямлю. Там ён адчуў, што сваё паражэнне пад Варнай было папераджальным знакам ад Бога, паколькі ён абвясціў вайну пад ілжывай падставай, парушыўшы перамір'е з асманамі. Такім чынам, ён вандраваў як паломнік, шукаючы прабачэння, якое знайшоў у Іерусаліме. Усё астатняе жыццё ён будзе адмаўляць сваю асобу. Уладзіслаў III стаў рыцарам святой Катарыны Сінайскай, а затым пасяліўся на Мадейры, дзе кароль Партугаліі Альфонс V падаў яму зямлю ў жыццёвае валоданне. Там Уладзіслаў быў вядомы як Генрых Немец і ажаніўся на сіньярыне Анес. На гэтым вяселлі кароль Партугаліі быў шаферам Уладзіслава. У шлюбе ў яго нарадзілася двое сыноў, адзін з якіх атрымаў імя Жыгімонт. Таямнічы рыцар заснаваў царкву святой Катарыны на Мадейры, дзе ён быў намаляваны на карціне як святы Іахім, які сустракае святую Ганну каля залатой брамы на карціне 16 стагоддзя. Даведаўшыся аб тым, што на Мадейры з'явіўся рыцар, які свабодна гаварыў па-лацінску, польску і вугорску і быў вельмі адукаваны, дэлегацыя польскіх манахаў і рыцараў адправілася туды, каб дапытаць яго. Падчас гутаркі адзін з рыцараў дэлегацыі, каб развеяць сумневы, схіліўся перад Уладзіславам на падставе пацалаваць яго ногі, але рэзка абцягнуў з іх доўгі плашч і убачыў перад сабой на нагах па 6 пальцаў. Дэлегацыя пацвердзіла, што рыцар перад імі сапраўдны даўно страчаны кароль, які цяпер жыве ў таямніцы. Яна умольвала вярнуцца караля ў Польшчу, але той адхіліў іх прапанову. Акрамя гэтага, у 19 стагоддзі ў архіве Тэўтонскага ордэна быў знойдзены дакумент 15 стагоддзя, у якім было адзначана, што Уладзіслаў Варненчык жыве на востраве Мадейра. Як пісаў рыцар Нікалаў Флорес, магістру Тэўтонскага ордэна, Уладзіслаў адчувае сябе добра. Другое сведчанне. У 16 стагоддзі летапісец Энрыке де Наранье пісаў, што спадчыннікі Генрыха Нямецкага прадставілі каралю дакументы, паводле якіх Генрых быў Уладзіславам III Варненчыкам. Кароль сам бачыў іх і знайшоў іх годнымі даверу. Важліва будзе заўважыць, што ў дакументах партугальскага караля ніколі не ўзгадвалася імя і паходжанне таямнічага рыцара. Толькі яго тытул – кавалер ордэна святой Катарыны. Таямнічасць тытула падкрэсліваецца асабістым стаўленнем партугальскага караля. У часы феадальнага сярэднявечча кароль не мог так абыходзіцца ні з адным дваранінам. Аднойчы Альфонс запрасіў Уладзіслава Генрыха ў сваю рэзідэнцыю, што знаходзілася на мацерыковай частцы Партугаліі. Але гісторыя гэтага падарожжа скончылася сумна. Жыццё Генрыха забрала мора, калі ён вяртаўся дадому. Яму было 40 гадоў. Спраўдзілася асабістае прароцтва. Князь пазбегне смерці на вайне, але памрэ ганебнай смерцю. Паводле іншай спрэчнай версіі легенды, якая прасоўваецца амерыканска-партугальскім гісторыкам і навукоўцам Мануэлем да Сільва Розай, Уладзіслаў быў біялагічным айцом
Хрыстафора Калумба. Афіцыйная версія абвяшчае, што Калумб італьянец, які нарадзіўся ў Генуі. Аднак застаецца таямніцай, чаму вялікі першаадкрывальнік хаваў сваё паходжанне і быў па-каралеўскі адукаваны. Акрамя гэтага, у асабістым подпісе Калумба прыкметная лацінская літара «С», якую некаторыя гісторыкі тлумачаць як сапраўднае імя Калумба – Жыгімонт. Незалежныя даследаванні астанкаў Калумба, а таксама яго сына і брата, пачаліся вясной 2021 года, але пакуль без вынікаў. Кароль Уладзіслаў III Варнінчык у свядомасці балканскіх народаў застаўся барацьбітам за свабоду балканскага паўвострава. Болгары лічаць яго сваім нацыянальным героем, а ў Варне існуе сімвалічная пустая магіла Уладзіслава III Варнінчыка.